Нашаму турысту не зашкодзіць вандроўка ў заходнюю ўкраіну. Акром замкаў, палацаў, паўднёвая суседка багатая драўлянымі храмамі, што ў Прыкарпатці не адна сотня. Выразныя вясковыя пейзажы з гуцульскімі цэрквамі ўсё болей і болей робяцца папулярнымі. Большасць унікальных помнікаў драўлянага дойлідства знаходзяцца ў баку ад лумных гарадоў, і далёка не кожны зможа адшукаць утоены пачатамі дрэў сапраўдны шэдэўр, якому 200, 300 і нават 400 гадоў. Тым не менш, заўзятых аматараў старасветчыны не пужаюць ніякія складанасці ў дарозе, бо вынік убачанага ў шмат разоў перакрые колькасць патрачаных сілаў. З 1986 году, як цэрквы пачалі адчыняцца пасля доўгіх гадоў забароны, прыхаджане сталі аднаўляць свае святыні, што ацалелі ў гады атэізму. На ўласны розум і матэрыял, часта без патрэбных кансультацыяў, не зважаючы на даўнюю архітэктурную традыцыю. Сучасныя капітальныя рамонты ў рознай ступені змянілі першасны выгляд многіх старажытных храмаў. Аднак ёсць драўляныя цэрквы, што свой выгляд захавалі да сёння. Гуцульскія крыжовыя цэрквы бяруць свой пачатак з крыжаў Узвіжанскага храма, пабудаванага ў цяжкадаступнай горнай мясцовасці ў 1619 годзе. Сярод пушчанскай цішыні Карпатаў на вузкай тэрасе скальнага абрыву, з якога бачны імклівы паток Батэрсовы, знаходзіцца мужчынскі манастыр, Маняўскі скіт. Згодна паданню, хрысціянскую абіцель заснавалі два манахі Кіева-Пячорскай лаўры, якія ў пачатку 13 стагоддзя прыйшлі ў гэтае ўрочышча з далёкіх дняпроўскіх берагоў.
Коли було розбито Києво-Печерську лавру, два монахи на ім'я Йоанній і Пахомій, взявши святу чудотворну воду, яка була в підземельних ходах Києво-Печерської лаври, і вагу Терези, і пішли шукати місця для заснування монастиря, і шукали воду, яка була рівна їхньої вазі. Мандруючи нашими Карпатськими горами, в селі Солотно, тодішнє було Краснопіль, вони хотіли біля річки важити воду, але рибалки, який був поблизько, застеріг, щоб вони цієї води тут не важили. Монахи здивувалися чому, але рибалка, запросивши їх до своєї келії була печера, і завалив їх каміннями. То не був просто рибалка, то був злий дух. Він сказав, що якщо ви з мною підпишете договір, що тут не будете засновувати монастиря, звідси вас випущу живими, здоровими. Но монахи не перелякалися, почали злих духів кропитися тою водою, і біси почали рити вхід в землю. Монахи, пішовши вслід за ними тими печерами, вийшовши на поверхню, побачили великий камінь, з якого текла вода. От ми можемо його і побачити. Він трошки був інакшої форми. Коли вони ту воду зважили, вода стала рівна вазі їхньої чудотворної, а камінь цей назвали блаженним. Монахи шукали місця більш рівнішого, щоб кращі були умови для проживання, де могли побудувати невеликий храм і пару келій, де могли проживати монахи. І внизу, де зараз стоїть монастир, в 1242 році заклали фундамент і освятили храм Хрестово-Здвиженський. Афіцыйна датаю заснавання манастыра лічыцца 1608 год. Заклаў яго выхаванец Афону Іоў Княгінецкі. У 1612 годзе быў пабудаваны першы невялікі драўляны храм. Праз 7 гадоў Узвіжанская царква большых памераў. Яе ўзвялі народныя майстры на ўзор царквы Спаса Межыгорскага манастыра, што пад Кіевам. Сюди прийшов строгий аскет з гори Афон, з Греції, Іоў Княгиницький. Сам він з Івано-Франківщини, з міста Тисмениці, навчався в Острозькій академії, здобував там освіту. Він познайомився з монахами з Афону, його зацікавило монаше життя, і він їде на Святу Гору. Почувши, що на його батьківщині, тобто на Україні, помирали його родичі, він з благословінням повертається назад на Україну, продає всі свої маєтки, які прийшли йому в достаток, роздає бідним, убогим і знову має повертатися на святу землю, на Афон. Але знаючи, що на його теренах був монастир, звичайно, вже в руїнах, він іде до цього каменя в пустиню, далеко від людей, і поселяється в печері, і сам молиться тут. Пізніше, вже на 1611 рік, уже в монастирі нараховується понад 200 монахів. З них 50 священномонахів, 150 просто монахів. У выніку нападу туркаў царква была спаленая.
а затым адноўленая ў 1681 годзе. Паводле захаваўшыхся малюнкаў даследчыкі архітэктуры зрабілі выснову, што аб'ёмна-прасторавае рашэнне царквы ў маняўскія манастыры вытрыманае ў традыцыйных для гуцульшчыны прапорцыях, а вось спасаўская царква мае развітыя вышыню зрубы, характэрныя для высокіх цэркваў Падняпроўя. Калі для пабудовы храма ў Маняве прыйшлося літаральна здымаць мерку ў самага Кіева, то цэркваў з гранёнымі вежамі гуцульскія майстры таго часу яшчэ не ўзводзілі. Яшчэ ў першай палове 17 стагоддзя маняўскі скіт атрымаў грамату Ставрапігіі ад канстанцінопольскага патрыярху. Гэта азначала прамое падпарадкаванне манастыра Канстанцінопалю, што з'яўляецца даволі рэдкім выпадкам у гісторыі праваслаўя. Заснаванне новых манастыроў, што валодалі гэтым правам, было своеасаблівай формай пратэсту супраць уніі. У пачатку 17 стагоддзя праваслаўныя манастыры Украіны і Беларусі, што засталіся пры сваёй веры, сталі асяродкам захавання праваслаўя. Галоўная роля іх была ў тым, што насельніцтва, пазбаўленае праваслаўнай іерархіі, магло знайсці падтрымку сярод манаства. Такім чынам, маняўскі скіт кантраляваў дзейнасць больш за 500 манастыроў і трымаў цесную сувязь з беларускімі землямі. До них неодноразово приїжджав гетьман України Іван Виговський, який був найбільшим фундатором цього монастиря. І зараз він і похоронений в нашому монастирі. І, звичайно, за їхньою допомогою монастир почав відбудовуватися і підніматися з руїн. Відбудували мур, яка висота їхня становила 17 метрів. Відбудували підземельний храм архістратига Божого Михаїла, звідки йшов вхід, головний вхід у підземельні ходи. Підземельних ходів було дуже багато. Від монастиря йшло сполучення до Блаженного каменя, і звідси йшло до гора Вознесінка, яка над монастирем, там також був монастир, і до гори, до монастиря Преображенський в тій стороні. Всі сполучення були з'єднані. На даний час найбільший підземельний хід, який досліджено, сягає понад 12 кілометрів в сторону Надвірної. Паводле апокрыфаў, менавіта на тэрыторыі маняўскага скіта і быў пахаваны украінскі гетман запарожскага войска Іван Выгоўскі, які ў гэтыя частцы Украіны шануецца больш за Богдана Хмяльніцкага. Пасля смерці Хмяльніцкага Выгоўскі разам з беларускімі, польскімі, татарскімі атрадамі змагаўся супраць маскоўскага войска. Ён разграміў пад Канатопам буйныя сілы царскага ваяводы Трубяцкога. Менавіта Выгоўскі пасадзіў у Беларусі ў Чавусах казацкага палкоўніка Івана Нячая,
які, канфліктуючы з маскоўскай акупацыйнай уладаю, імкнуўся пашырыць падкантрольныя сабе абшары Беларусі, абвесціўшы сябе палкоўнікам беларускім. Скіт быў агароджаны сценамі і 3 абарончымі вежамі. У выніку аднаго з нападаў крымскіх татараў усе драўляныя будынкі манастыра паглынуў агонь. У 1785 годзе, калі Галічына патрапіла пад уладу Аўстра-Венгрыі, адноўлены манастыр быў зачынены. Драўляны храм перанеслі ў надворну, дзе ён прастаяў больш за стагоддзя і быў спалены ў 1914 годзе. Драўляны храм, што сёння ўзвышаецца пасярод манаскай абіцелі, гэта Узвіжанская царква, адноўленая ў наш час на падмурках сваіх папярэдніц. Будынак захаваў традыцыйную форму, што ўласцівая гуцульскім святыням. Ягоны вобраз быў скарыстаны пры ўзвядзенні драўляных цэркваў, якімі сёння так славіцца украінскае Прыкарпацце. Варта сказаць, што падобныя храмы з 3 гранёнымі адгалінаваннямі атрымалі шырокае распаўсюджанне толькі ў другой палове 19 стагоддзя. Для ўсіх гуцульскіх крыжовых цэркваў характэрнае перасячэнне ў плане 2 прастакутнікаў. Гэтаксама вышыня будынка да самай асновы крыжа мусіць быць роўнай абсалютнай даўжыні цэрквы з захаду на ўсход. Званіцы на Гуцульшчыне амаль да канца 18 стагоддзя будаваліся заўсёды асобна ад цэркваў. Вялікай каштоўнасцю Маняўскага манастыра быў багарачанскі іканастас, створаны ў канцы 17 стагоддзя выдатным украінскім мастаком Іовам Кандзялевічам. На ім было размешчана каля 100 абразоў рознай велічыні, ад самых мініятурных да 2-метровых. Мастацкая і гістарычная каштоўнасць іканастасу палягае ў тым, што візантыйскія традыцыі арганічна перапляліся з заходнееўрапейскімі тэндэнцыямі канца 17 стагоддзя. Гэты шэдэўр арыстакратычнага выгляду падкрэсліваў асаблівую эстэтыку украінскага барока. Іканастас цудам збярогся і пасля шматгадовых вандровак па Еўропе апынуўся ў адным са сховішчаў Нацыянальнага музею ў Львове.
Доўгі час маняўскі скіт быў занядбаны. Першая ягоная рэстаўрацыя пачалася ў 70-х гадах, калі быў створаны гісторыка-архітэктурны запаведнік. Найбольшая адбудова манастыра пачалася пасля здабыцця Украінаю незалежнасці. У 1998 годзе манастыр быў вернуты Украінскай праваслаўнай царкве Кіеўскага патрыархату. Також ікона знаходиться у монастирі Одгітрії Божої Матері, яка написана була на горі Афон Греції. Коли було гоніння на християн іконоборців, всі цілющі дорогоцінні ікони монахи переховували. Саме ту ікону Божої Матері з благословіння намісника монастиря монахи переховували і носили до себе на грудях. Одного разу ікона була передана до Росії, а в Росії була передана зберігання одному старцю на ім'я Філагрій, архімандрит Філагрій. Коли він переїхав на Україну, сам він з Кам'янець-Подільська родом, йому у вісні було явлення Божої Матері. І вона сказала, що він цю ікону передав до нового українського Афону. Коли монах пробудився від сну, він довго думав, де є на Україні Афон. Він ніколи не чув, що на Україні був Афон. Він знав, що тільки є в Греції Афон, а більше він на Україні не чув про Афон нового. Коли він почав розпитувати своїх знайомих, де був український Афон, такий монастир, йому сказали, що Афоном називали Манявський монастир. І коли він приїхав сюди 1997 року, монастир був тоді ще закритий, тут був тільки музей. Все було в руїнах, нічого майже не було. Монах помолився, але посумнівався ікону передати в руки музею. Коли він повернувся назад додому, він важко захворів, його було повністю паралізовано. І тієї ж ночі йому знову з'явилася Пречиста Діва Марія і сказала, чому ти, старче, не виконуєш моє благословіння? Монах тоді збирає всі свої сили, повертає ікону до монастиря. Тоді йому повернувся здоров'я, він розповів, що з ним трапилось. Наведаўшы Маняву, варта здзейсніць вандроўку да Маняўскага вадаспаду, што з'яўляецца адным з самых маляўнічых ва ўсіх Карпатах. Ад манастыра ён знаходзіцца ў тузіне кіламетраў, высока ў гарах. Дарога да яго цяжкая, бо камяністая і марудна цягнецца ўверх. Але пасля доўгага пад'ёму трапляеш у надзвычай прыгожае месца, што здзіўляе сваёй прыроднай першазданнасцю. Каскад з двух вадаспадаў імкліва падбіраецца да скалістага абрыву, галавакружнай вышыні. За гэты край бездані з усяе моцы чапляюцца карэннямі піхты, што вось-вось абрынуцца ўніз на камяні. Мы працягнем нашае падарожжа па лабірынту украінскіх Карпатаў.
і пабачым сапраўдныя шэдэўры гуцульскай драўлянай архітэктуры, што цудам зберагліся да нашых дзён.